Добрый дзень, шаноўнае спадарства, усім, хто прачнуўся альбо яшчэ толькі прачынаецца бліжэйшыя 2 гадзіны разам з вами раніца з Белсатам. І мы, Аліна Коўшык і Анатоль Шэрвель. Добрый дзень усім, хто далучаецца, і нават усім, хто не далучаецца. Сёння 23 сакавіка. Дзень абяцаю быць сонечным, таму пачніце яго разам з намі, атрымайце сваю порцыю пазітыву і потым займайцеся сваімі нядзельнымі справамі. А тыя, хто па-за межамі Беларусі, сёння будзе класная магчымасць долучыцца да мерапрыемстваў па святкаванню Дня волі. І хоць сёння 23 сакавіка мы ўжо пачынаем святкаваць. А давайте зараз паглядзім, што мы для вас падрыхтавалі на бліжэйшую гадзіну. Дзесяць фактаў пра БНР гаворыць і паказвае Віктар Шукіловіч і яго мова на нова. Шагал у Польшчы разам з Паўлам Латушкам пройдземся па выставе, ад якой сціскаецца сэрца кожнага беларуса. Як чорнае супраціўленне часоў паўстання Каліноўскага стала асобным напрамкам моды. Аддасць Кацярына Ваданосава адказ і нітка-зорка ў нашым эфіры. Ручнікі і паясы сваімі рукамі, наведаем творчую майстэрню. Дарагі сябры, нагадаю, што гэта абсалютна не ўсё. Мы чакаем вас у нашым чаце ў трансляцыі, калі вы яшчэ не далучыліся. Мы будзем задаваць для вас пытанні цягам эфіру. І гэта будзе доказ таго, што мы працуем у жывым эфіры, бо ўчора нам нехта закідываў, маўляў, што яны пытаюць, гэта ж не жывы эфір. Спадарства, гэта жывы эфір, і мы ў гэтым жывым эфіры разам з вамі. І якое пытанне задамо сёння нашым гледачам? Якое пытанне мы сёння задамо? Як вы пачынаеце гэты дзень, не знаю, як вы святкуеце дзень волі, можа быць, вось так? Які ваш ідэальны дзень волі? Напішыце ў каментарах. Давайце памарым разам з вамі. Сто гадоў самоты, невядома, ці то вера ў васкрэсне. Солнце над болотом, за колючим дротом здратовали песни. Где ты, мой свет? Где ты, мой край? Где ты, мой смех? Кто тебя скрал? Мое кохание, покажи мне шлях додому. Мое кохание, не давай мне упасть и долу. Мое кохание, вечное блукание, и ніхто тобі нічога не параіць. Тут конфликт локальный, и все схильные образить ды поранить.
Гэта быў Лявон Вольскі і яго песня «Маё каханне». Нам падумалася, што якраз з кахання трэба пачынаць кожны дзень. І ўвогуле з кахання трэба ўсё пачынаць. І у нас у студыі сёння Мара Тамковіч, рэжысёрка, сцэнарыстка, просто цудоўны чалавек. Рада цябе вітаць сёння ў нас. А я дадам, што Мара у нас у студыі абсалютна не выпадкова, а таму, што 25 сакавіка, шаноўнае спадарства, мы пакажам вам прэм'еру на Белсаце. Гэта фільм Мары, які называецца «У жывым эфіры», так як мы зараз у жывым эфіры. Пра што гэты фільм мы распавядзем ужо зараз. Прывітанне, вельмі рада цябе бачыць. Добрай раніцы ўсім. У жывым эфіры гэта фільм, які натхнёны гісторыяй журналістак Белсата Каці Андрэевай і Дар'і Чульцовай, а канкрэтна выпадкам з іх затрыманнем, іх стрымам, якія яны вялі з плошчы пераменаў, тым, як іх там засёк дрон, ну і што было далей. Я вельмі добра памятаю гэты момант, таму што дзяўчыны тады былі на плошчы перамен, з адной з кватэраў высотак яны рабілі здымкі, гэты стрым глядзела вельмі шмат асобаў, а мы тады з Юліяй Лабанавай сядзелі тут у Варшаве ў студыі, таму адчуваю сябе вельмі моцна датычнай да гэтай гісторыі. Нават кадр, здаецца, з нашага стрыму трапіў у фільм. Скажы, як прыйшла думка зняць фільм пра гэта? Бо тое, што адбываецца ў маленькай кватэры, драма, якая адбываецца на вачах гаспадароў, якія запрасілі дзяўчат, дазволілі ім вайсці і весці трансляцыю. Вось як табе прыйшла гэтая думка і чаму паўстаў гэты фільм? Ведаеш, я шукаю у вялікіх тэмах, і вялікай тэмай былі пратэсты 20-го года, але ў вялікіх тэмах я шукаю чалавечых гісторыяў і такіх вельмі асабістых выбараў, якія пры гэтым маюць сімвалічнае значэнне, маюць нейкі метафарычны патэнцыял. І ў маім адчуванні тое, што адбывалася ў той кватэры, і тыя вельмі персанальныя рашэнні, якія героі прымаюць цягам фільма, гэта ў пэўным сэнсе метафара выбараў, якія рабілі ўсе беларусы на той момант, і тых наступстваў, з якімі мусілі сутыкацца, і тых эмоцыяў, праз якія мусілі праходзіць. Мы маем трэйлер гэтага фільму, і давайте яго паглядзім разам, мы пакажам нашым гледачам. Усім Менску сёння ўжо затрыманыя сотні чалавек. Тут сілавікі разбіваюць натоўп і адціскаюць ад мемарыяла. Людзі гуртуюцца ў сцэпкі. Відаць, каб пазбегнуць адлову паасобку. Зараз мы бачым, як амапаўцы зрываюць сцягі і малюнкі з мемарыялу. Амаль усіх пратэстоўцаў адціснулі. Лена, жмі сігнал, алло. Алло. Вось наколькі ўжо колькі гадоў прайшло, а гэта ўсе падзеі, яны такія жывыя. Аліна расказвала пра сваю гісторыю звязаную з затрыманнем дзяўчат тады падчас прамога эфіру. Я таксама працаваў тады на навіновым сайце і на іх стрыме, грунтуючыся, таксама пісаў навіны, і іх узялі, мне кажуць, калегі. Вось, і гэта цяжка перажыць, правда, але гэта наша праца. Але я не разумею працу, напрыклад, рэжысёр, не да канца ведаю, што робіць рэжысёр, але ведаю, што таксама адбірае яркае нешта такое. Які былі цяжкасці галоўныя пры стварэнні гэтага фільма? Ну, з навінамі мы жывем у секунды, рэжысёр са сваёй тэмай жыве звычайна гадамі. Нават у выпадку кароткаметражнага фільма працэс ад паўстання ідэі да скончанага фільма, гэта быў год. Гэта быў год рэгулярнай працы і год высілкаў, каб фільм выглядаў так, як ён выглядае. Што было найбольшай цяжкасцю? Цяжка сказаць. Напэўна, тое, каб знайсці баланс паміж рэальным натхненнем, рэальнай гісторыяй, і ўсё ж такі драматургічнай структурай, якая мусіць быць у фільме, каб збалансаваць рэчаіснасць і зразумеласць гэтага фільма, таксама не толькі для беларускіх гледачоў, якія
перажывалі гэтыя падзеі, але і для замежных гледачоў, для якіх гэта проста вакно ў новы абсалютна невядомы да гэтага моманту свет. Ось фільмы гэта падаецца адно з такіх наймацнейшых формаў мастацтва, калі мы можам перадаць эмоцыі, якія мы перажывалі іншым гледачам. Твой фільм атрымаў вельмі шмат узнагародаў на розных прэстыжных фестываляў. Ці ты думаеш, што ты дасягнула сваёй мэты, каб распавесці нашу беларускую гісторыю людзям па-за межамі, для якім Беларусь падаецца такая далёкая, незразумелая, всё стабільна, як кажуць? Слухай, стужка цяпер скончыла свой фестывальны шлях, і на Белсайце адбудзецца тэлевізійная прэм'ера. Гэты фестывальны шлях цягнуўся ў нас 2 гады. Мы з'ездзілі больш чым на 60 фестываляў, атрымалі 20 узнагародаў на розных пляцоўках, у тым ліку і на, напрыклад, абсалютна нечаканым для мяне фестывалі ў Антарктыцы, дзе каманда даследчыкаў глядзела кароткія метры, і ў тым ліку глядзела гісторыю пра Беларусь. То бок у гэтым сэнсе я лічу, што я задаволеная са свайго аўтарскага боку тым, дзе мы апынуліся з гэтым фільмам. Я лічу, што ён знайшоў сваіх гледачоў і прыадчыніў гэтае вакенце ў наш беларускі досвед, у беларускую рэчаіснасць. Я так жыва ўявіў, як палярнікі разам з пінгвінамі глядзяць фільм, трохі так улыбнуўся. Я уяўляла сабе гэта таксама вельмі жыва, як яны там, там усё было сур'ёзна, 7 чалавек, 7 даследчыкаў, іх усяго было 7 на гэтай базе, і вось яны глядзелі цэлую кароткаметражную праграму. Але глядзі, як крэатыўна, калі можна зрабіць, ведаеш, кінафестываль нават на базе ў Антарктыцы. Гэта, канешне, класна, і вельмі дзякуем табе за тое, што гэты фільм дасягнуў нават такіх аддаленых рэгіёнаў і куточкаў нашага свету. Але гэта не ўсё, што ты зняла пра гісторыю Каці і Дашы. І зараз таксама велізарная падзея, якая адбываецца упершыню фільм беларускай рэжысёркі будуць паказваць у кінапракаце ў Польшчы. Так, мы перад тыднем прэм'еры, 25-га прэм'ера, тэлевізійная прэм'ера ў жывым эфіры, а 28 сакавіка ў пятніцу пачнецца пракат у польскіх кінатэатрах маёй паўнаметражнай дэбютнай стужкі «Пад шэрым небам». Гэта гісторыя, калі ў мяне пытаюцца суадносіны паміж кароткім і поўным метрам, самая простая формула – гэта што было далей. «Пад шэрым небам» – гэта тое, што было далей. Гэта спроба асэнсаваць і перажыць не толькі пратэсты, менавіта момант узнёсласці, уздыму і зрыву, а менавіта тое, што прыходзіць пасля таго, тое, што прыходзіць у момант, калі выключаюцца камеры, калі людзі застаюцца сам-насам з наступствамі і з прэсінгам, які ўжо становіцца вельмі індывідуальны, вельмі іншы, чым ён быў на вуліцах падчас пратэстаў. Таму запрашаю ўсіх, хто ў Польшчы ад 28 сакавіка можна будзе паглядзець фільм. Шаноўнае спадарства, мы ведаем, што багата беларусаў у Польшчы, таму бежыце абавязкова ў кінатэатры, паглядзіце гэтую стужку, варта. У мяне была магчымасць паглядзець, а зараз мы вам прыадкрыем, пакажам трэйлер. Так. Добрый день. Мы находимся на площади перамены у Менску. Люди несут кветки ды знічы да импровизованного мемориала у гонор Романа Бондаренки. Поэтому нужно уезжать. Здесь все делать невозможно. Поехали за границу, будем продолжать делать. По-моему, это трусость. Я не понимаю. Если у нее шанс выйти, почему не воспользоваться? Ама подъехал. Будут разгонять. А хтось еще працує? Сотни тысяч людей смотрят мои репортажи. А ты понимаешь, чем мы рискуем? Я боюсь за тебя каждый день, Лена, каждый день. Дрон подлетел до окна. Вы его бачили? И дальше. Ты же понимаешь, что по факту она в плену. Это я. Нас, походу, возьмут. Подожди, позвони, пожалуйста. Слышь меня, позвони в редакцию и скажи, что я... Лена! Лена! Меня зовут Ілля Ігароў. Я муж Аліни Антонової, журналістки Белсата, брутально затриманий за стрим з площі Перемен. Тримайтеся! Обнимаю вас, родные мои! У меня ОМОН во дворе. Почистите переписку. Что у нее там происходит? Ничего. В каком смысле ничего? Ее перевели в пресс-отряд. Елена Андреевна настоятельно рекомендовала вам уехать. Если честно, я бы советовала прислушаться. І повинні давати яшчэ больш фактаў, яшчэ больш праўды, каб нарэшце раздолбіць гэты тэрарыстычны рэжым. Послушайте, Илья Александрович, мы все заинтересованы в том, чтобы оставить всю эту ситуацию позади.
Вось проста дрыжыкі ў мяне, калі чую, бачу гэтыя кадры і разумею, што адбываецца. Каця і зараз за кратамі, і муж Ігар таксама. А Даша Чульцова ўжо, на шчасце, паспела, здолела выйсці. І што цікава, яна знялася ў гэтым фільме. Так, у маленькім эпізодзе Даша з'яўляецца ў фільме, у эпізодзе, які быў прысвечаны першаму судоваму працэсу над затрыманымі журналісткамі. Гэта была ейная ініцыятыва прыйсці на пляцоўку. Калі яна ўжо захацела прыйсці, яе папрасіла ўзяць удзел і казала, што это вельмі сюррэалістычна. Дарэчы, у мяне ёсць з гэтай нагоды цікавая гісторыя. У мяне была асістэнтка на пляцоўцы, якая ў пэўны момант падбегае да мяне і кажа: «Мара, слухай, мы мусім штосьці зрабіць, таму што у нас там у першым шэрагу сярод статыстаў такая дзяўчына, і яна так падобная на нашу акторку, трэба яе перасунуць куды-небудзь далей». Таму так. Гэта была Даша? Гэта была Даша, так, гэта была Даша. Ну, канешне, я сказала, што гэтую дзяўчыну, калі ласка, пакіньце там, дзе яна ёсць. Атрымліваецца, што вось гэты фільм поўнаметражны, гэта як бы працяг у жывым эфіры, правда? І вось гэта гісторыя Каці, гісторыя Ігара, яе мужа. Што яна значыць асабіста для цябе? Чаму ты выбрала менавіта гэта? Можа быць, іншы матэрыял там трэба было ўзяць, я не ведаю. Для мяне гэта гісторыя пра каханне, пра вельмі прыгожае, вельмі глыбокае і вельмі іншае ў сэнсе такой мастацкай вартасці кахання. Для мяне гэта гісторыя пра надзею у абсалютна, падавалася, безнадзейнай сітуацыі. Таму абсалютна мяне не было памкнення ўзяцца за нейкую іншую гісторыю. Самае важнае, не губляць гэтую надзею. Паколькі ў нас наперадзе 25 сакавіка, Мара, не магу не запытаць, што для цябе азначае гэтае свята, ці асабіста вы ў сям'і святкуеце, ці, можа, маеш нейкія ўспаміны, звязаныя з гэтым днём? Ведаеш, на жаль, мае ўсе ўспаміны звязаныя з днём волі, яны ўсе звязаныя з мітынгамі і патэнцыйнымі чыімсьці затрыманнямі. Мой тата быў журналістам, які таксама актыўна ў пэўны момант на ўсіх акцыях працаваў. Таму ў мяне дзень волі заўжды святочна-змагарскі ўспаміны звязаныя з ім. Калі я чую дзень волі, я ўяўляю сабе шэсце і мітынг. Так. Але сёлета дзень волі для мяне будзе падвойным святам, тому што з аднаго боку гэта прэм'ера ў жывым эфіры на Белсаце, з іншага 25 сакавіка будзе брытанская прэм'ера «Пад шэрым небам» у Лондоне, будзе паказ у Барбікан-цэнтры. Вау! Гэта вельмі круты цэнтр. З нагоды Дня волі мы падрыхтавалі вось такі незвычайны макарон, які зрабіла, дарэчы, беларуская цукерня. Калі ласка, раю табе абраць самы вялікі, паколькі ты у нас першая госць. Зраблю. Вось, глядзіце, выбрала самы вялікі. Шкада есці, але кажуць, што гэта вельмі смачна, таму... Я пры ўсіх мушу есці. Не мусіш. Дякую вялікі. Дзякуй табе вялікі, што завітала да нас, а мы працягваем наш эфір. Так, Анатоль, так, было прыемна цябе пабачыць. Я добра ведаў Сашу Тамковіча, твайго тату. І вот я бачу яго рысы ў табе. Я думаю, што лепшыя рысы яго характара, яго творчыя рысы таксама табе перадаліся. Зычу поспеху ва ўсіх справах. Новых фільмаў, запрашаю на абодва фільмы. Дзякуй вялікі. Абавязкова глядзім Белсат 25 сакавіка, прэм'ера у жывым эфіры, а ўжо зараз мы пераносімся да Віктара Шукяловіча і мовы на новы і паслухаем 10 фактаў пра БНР, які спецыяльна да Дня волі Віктар для нас падрыхтаваў. У БНР не было сваіх грошай. На тэрыторыі БНР хадзілі расейскія, польскія і нямецкія грошы. Сваёй валюты рэспубліка так і не паспела стварыць. Хоць паспела, напрыклад, у вялікай колькасці надрукаваць паштовыя маркі, якія сёння ёсць у калекцыі кожнага беларускага філатэліста і якія і цяпер яшчэ можна набыць на інтэрнэт-аўкцыёнах. У пашпарце БНР пісаўся колер вачэй. Пашпарт БНР меў 12 старонак і пагоню на вокладцы. Апроч здымка у пашпарце было месца і дата нараджэння, асаблівыя прыкметы, рост, колер вачэй і валасоў, род дзейнасці. Пашпарт можна было выкарыстоўваць для паездак за мяжу. Былі і спецыяльныя дыпламатычныя пашпарты. Прафесійныя гісторыкі абвяргаюць прапагандысцкія міфы пра тое, што БНР была пранямецкай рэспублікай. Праўда толькі ў тым, што стварэнне БНР прыпала на неспакойны час рэвалюцыяў, закалотаў і нямецкай акупацыі. Немцы не перашкаджалі Радзе БНР займацца культурніцкімі справамі,
Аднак усяляк абсякалі спробы рэалізавацца як дзяржаве. Знялі сцяг з будынка сакратарыята ў Менску, канфіскавалі касу, раззброілі дружыну. Прапагандысты часта прыгадваюць і тэлеграму кіраўніцтва БНР да кайзера. Аднак гэта была фактычна спроба дабіцца прызнання БНР Германіяй. Тэлеграма не мела вынікаў і ўвогуле невядома, ці чытаў яе кайзер. Трэба падкрэсліць, што тэлеграма ўнесла раскол і ў саму раду БНР, бо далёка не ўсе чальцы падтрымалі гэтую ідэю. Сёння БНР сімвалічна беларуская дзяржава ў выгнанні, якую цяпер узначальвае старшыня рады БНР Івонка Сурвіла. Пані Івонка штогод звяртаецца да беларусаў па важных датах і прымае актыўны ўдзел у беларускім жыцці на ўсім свеце. Напрыклад, адмыслова прылятала з Канады ў Вільню на пахаванне Кастуся Каліноўскага ды іншых паўстанцаў. Без Беларускай Народнай Рэспублікі не было б БССР і Рэспублікі Беларусь. Спрэчкі пра тое, ці рэалізавалася БНР як дзяржава, ці гэта палітычны міф, не сціхаюць і сёння. Зразумела адно – гэта першая спроба стварыць дзяржаву пад брэндам «Беларусь». І абсалютна ўсе гісторыкі, і незалежныя, і праўладныя сыходзяцца ў меркаванні, што без БНР не было б БССР, а максімум была б беларуская аўтаномія ў складзе Савецкага Саюза. Адпаведна, незалежнасці Рэспублікі Беларусь таксама магло б не быць. З вами раніца на Белсаце. Самы час прызнацца, што я вот люблю ўсе часткі нашай праграмы, і фільмы, і ролікі, і там і навіны, але найбольш чакаю заўсёды гасцей і чакаю Андрэя. І ўжо зараз Андрэй Сульжыц з намі. Андрэю, пра што шумяць? Што там адбываецца ў соцсетках? Хваля Меладзе спала? Што зараз на топе? Хваля Меладзе спала і насталі навіны з IT-краіны. І зараз я вам іх распавяду. Гэтак у Менску у новабудоўлі з'явіўся разумны ліфт. Калі вы гаспадар кватэры ў адным з такіх дамоў і маеце тэлефон, а на тэлефоне адмысловае прыкладанне, вы можаце выклікаць ліфт і адкрываць дзверы, нават не націскаючы на кнопачку. Вот так бачыце вы гэта на сваіх экранах. Гэты ліфт сам ведае, куды вас завесці. Тут працуе сістэма бесключавога доступу. Яна дазваляе адчыняць дзверы пад'езда, выклікаць ліфт, не выкарыстоўваючы рукі. Досыць мець у кішэні смартфон з усталяваным дадаткамі, уключаным Bluetooth. Аднак пытанне, што рабіць, калі ў цябе, напрыклад, выключыўся тэлефон? Альбо не маеш тэлефона. Дарэчы, такі прыязджае брыгада цябе ратаваць, і такі стаіш, размаўляе з разумным ліфтом, ён табе замест Андрэя Сульжыца расказаў ужо ўсе навіны сасетак, там расказаў пра што Аліна з Анатоліем расказвалі у раніцы з Белсатам. Як бы, добра, што ёсць разумны ліфт, а на самой справе што рабіць, я і не ведаю. На самой справе такія ліфты гэта далёка не навіна, яны ўжо вельмі часта сустракаюцца, напрыклад, у бізнес-цэнтрах вялікіх. Там проста ціскаеш, падыходзіш да ўсіх ліфтоў, вціскаеш, які гузік табе патрэбны, і пад'язджае адзін ліфт і везе табе на нейкі там паверх, які патрэбны. Так што это нічого такого нового. І па шляху расказвае навіны. Не расказвае. Або анекдоты, разумееце, такая вот падобная сістэма аўтаматычнага доступу і, скажем так, сістэма аўтапілота, бо калі ты нават заходзіш у ліфт, не трэба націскаць свой паверх, сам ліфт ведае, дзе вы жывяце і завозіць вас. Такая ж сістэма аўтапілота працуе часам у мужчынаў па суботах. Аўтапілот паміж канапай і лядоўняй, паміж лядоўняй і канапай і там і на кухнішча. Накшталт такога, цяпер пераносімся на Менскую камароўку. Гэта такі рыначак ёсць у Менску, даволі такі легендарны. Вялікі рынак, вялікі кірмаш. І там што толькі не прадаецца, паглядзіце, а вось гэтыя зёлкі, которые на вашых экранах, яны з'яўляюцца забароненымі. Гэтае рэчыва называецца... Мядзведзі часнык. Мядзведзі часнык. Або чарамша. Справа ў тым, што гэтая чарамша уваходзіць у чырвоную кнігу. І таксама вось гэты делікатэс, мядзведзя цыбуля, правда, толькі што, яна знаходзіцца пад аховай дзяржавы. І калі яе збіраць, не тое, што прадаваць, то можна трапіць пад крымінальны пераслед. А як жа ж салацікі заўсёды рабілі? Вось, камароўка ўся пахне чарамшой. Справа ў тым, што вось гэтыя чарамшу вырошчвае асобны бізнес, і гэта як бы можна было рабіць. А вот чарамшу, па шчырасці, я... Не каштавала. Можа быць. Тады, думаю, на наступную праграму трэба пашукаць. На Алімпію трэба схадзіць варшаўскую. Там усё ёсць. Ну то і добра, што паесці чарамшу мы ўжо вызначылі, а вот што папіць, зараз я вам распавяду. Ёсць такая песенка «Ак, як хочацца вярнуцца, як хочацца ворвацца».
але не ў гарадок, а в Астрашыцкі гарадок. А. І цяпер вось у гэты Астрашыцкі гарадок прайсці вельмі проста. Адна з расійскіх піваварных кампаніяў пачала выпускаць новае піва, а на этыкетцы яно намалявала прыпынкі з розных краінаў СССР былога. І вось на першае піва трапіла, беларускі прыпынак трапіў з Астрашыцкага гарадка. Ой, я вельмі люблю такія лакальныя смачкі. Мне падаецца, што яны дадаюць сапраўднага і такой цікавасці. І нават хутчэй абіраеш такі прадукт, які мае такі сэнс глыбейшы. Таму сёння мы ўсім з сэрцам за Астрашыцкім гарадком. Вы патрапілі не проста на піва, вы патрапілі нам у сэрца сёння. Вот так. Шаноўныя, ці хтосьці з Астрашыцкага гарадка нас глядзіць, напішыце, калі ласка, у каментарах. А зараз мы пераносімся ў польскі гарадок Кольна. Там адбываецца абсалютна незвычайная падзея. Ведаеце, хто такі Марк Шагал? Ведаеце. А і вось у гэтым маленькім гарадочку адбываецца абсалютна незвычайная выстава, якую мы наведалі, увага, разам з Паўлам Латушкам. Першы мастак, працы якога пры жыцці трапілі ў Лувр, а прадаюцца даражэй за Рубенса. Самы яркі авангардыст 20-го стагоддзя праславіў сваю радзіму, малюючы закаханых над дахамі Віцебска. У мястэчку Кольна на Беластотчыне адчынілася буйная выстава літаграфій Марка Шагала. Шагал – гэта тая асоба, якая, як мне падаецца, і прадстаўляе нас, беларусаў, і гэта той час, ён заўсёды той час для нас, беларусаў, збіраць камені. Рамантык правінцыі і геніяльны мастак. Вобразы анёлаў, людзей, казы, скрыпачоў Шагала укладаюцца ў матрыцу, быццам бы так і трэба, каб каза была сіняй, а закаханыя луналі крок над зямлёй. Аднак найбольш тонка адчуваюцца ягоныя карціны якраз у мястэчку, дзе мы цяпер. Выставу ў Кольна зладзілі мецэнаты мастацтва галерэя «Кансьерж-арт». Мы вельмі хочам стварыць сітуацыю, каб малое мястэчка на Падляссі, 12 000 жыхароў, магло даць нашым жыхарам, тым дзецям, якія не паедуць у музеі ў іншыя краіны, такую вартасць, каб у пэўным месцы ўвесь час з'яўляліся творы, якія захапляюць людзей ва ўсім свеце. Это вельмі важна, каб незалежна ад таго, дзе пражывае беларус, ці ў маленькім гарадку, ці ў сталіцы, каб культура была даступна. Бо культура – гэта душа чалавека, а душа павінна быць чыстая, празрыстая. І вось дакрануцца менавіта да культуры – гэта якраз і ствараць гэту вось, ну я не ведаю, такую добрую душу для чалавека. Значыць, это проста будзе добры, адукаваны чалавек. Ён ніколі не пачне вайну, ён ніколі не пачне рабіць штосьці дрэнна. Так я спадзяюся, так мару. Ну, калі не марыць, то не жыць. Выставу склалі 100 літаграфій. Гэта ілюстрацыі да Адысеі Гамера і поўная серыя шагалаўскіх ілюстрацый Бібліі. 53 працы, вельмі для мастака важныя. У Палестыне я адкрыў, што Біблія – гэта частка мяне, скажа ён потым. Усе творы маюць арыгінальны подпіс. І на сёння гэта самая буйная калекцыя літаграфій Шагала ў Польшчы, да таго ж максімальна набліжаная да людзей. Для дзяцей, для пажылых і менш мабільных, для хворых ці менш заможных, якія не могуць ехаць у музеі па ўсім свеце, хочам іх запрасіць на такую падзею, каб яны атрымалі магчымасць кантакту з вялікім мастацтвам. І вельмі важна якраз падкрэсліваць вось гэтыя карані. Карані звязаны з Беларусю. Ну, тут мы не будзем перацягваць адзін да аднаго, каму належыць Шагал. Шагал належыць сусветнай культуры, але ён таксама належыць і беларускай зямлі. Прыемна ведаць, што адна з найбуйнейшых у свеце калекцый твораў мастака знаходзіцца ў віцебскім арт-цэнтры Марка Шагала. А польскія мецэнаты з «Кансьерж-арт» сваю калекцыю пакажуць яшчэ ў Варшаве і Гданьску, дзе плануюць адчыніць філіялы. У Кольна ж на выставу можна завітаць да канца лета. Дарэчы, перад Шагалам кольнаўцы пабачылі ўжо творы Міро, Пікасо і Далі, якія цяпер у зборах галерэі ў чарзе да наступных паказаў. Пазітыўная гісторыя, што мастакі доўга жывуць. Таму варта займацца мастацтвам. Калі у вас ёсць хвілінка вольная, малюйце. Малюйце. Гэта сапраўды вельмі добры і эмацыйны адпачынак. Я пайшоў маляваць. Марк Шагал ніколі не вярнуўся ў Віцебск. У 1973 годзе ён наведаў Савецкі Саюз, але ад прапановы пабачыць горад дзяцінства адмовіўся. Відаць, вялікі рамантык пабаяўся, што над віцебскімі дахамі няма больш закаханых. Але яны там ёсць. І над Кольна цяпер таксама.
Ну што, Аліна, пасля эфіру укольна? Абсолютно, я натхнілася неверагодна, вельмі люблю Шагала, а пасля кольна зараю нам завітаць у Беласток, бо там у аўторак пройдзе канцэрт з нагоды Дня волі, беларускай песні, марш, лірыка змагання, а ў ім возьме ўдзел міжнародны хор Унія. І, дарэчы, шаноўныя, у нашых каментарах у трансляцыі ёсць у закрэпленым паведамленні спіс усіх падзеяў на Дзень волі. Таму, калі ласка, адчыніце, палістуйце і знайдзіце для сябе адну-дзве падзеі і наведайце разам з сябрамі альбо з сям'ёй і з дзеткамі. Падзеяў запланавана сапраўды шмат, а я нагадаю, што галоўным сімвалам Дня волі і наогул нашай волі з'яўляецца беларускі бела-чырвона-белы сцяг. У 2020 годзе мы выказвалі свой пратэст, выходзячы з ім на вуліцы, мы апраналі бел-чырвона-белыя стужкі, бранзалеты і нават шкарпэткі. Ну і мы з табой сёння таксама адпаведна апранулі вышыванкі. Вышыванкі – гэта такое сапраўднае беларускае святочнае ўбранне, таму, калі ласка, вышыванкі, вышымайкі, хто што мае, трэба з гонарам насіць. А вось у часы паўстання Каліноўскага беларускія жанчыны абралі іншы колер колерам супраціву, які раскажа, канешне ж, Кацярына Ваданосава. Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі і якім чынам гэта было зроблена? Як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю? У эфіры праграма «Нітка зорка». Мяне завуць Кацярына Ваданосава. Я ўмею шыць, вышываць, ткаць, а яшчэ я гісторык. І сёння мы паговорым пра чорны супраціў, альбо пра моду эпохі паўстання Кастуся Каліноўскага. Паўстанне 1863-64 гадоў, вядомае ў нас як паўстанне Кастуся Каліноўскага, гэта, напэўна, першая ў нашай гісторыі акцыя грамадскага супраціву, у якую так актыўна ўключыліся жанчыны. І гэта дакладна першая акцыя, калі мода стала сродкам змагання, калі жанчыны па сродкам свайго адзення сталі выказваць сваю нязгоду, нязломнасць. Памятаеце, як мы ў 2020 годзе апраналіся ў колеры нацыянальнага сцяга, белы і чырвоны, каб паказаць, што мы супраць рэжыму, супраць гвалту. Гэтак жа паступалі і нашыя бабулі, толькі для іх колерам самым галоўным, самым важным стаў чорны, колер жалобы па закатаваных, сасланых у Сібір, павешаных. Гісторыя вельмі іранічная навука. Яна часам паўтараецца, напэўна, дзеля таго, каб мы больш дакладна засвоілі ўрок, каб мы зразумелі, што змагацца трэба любымі сродкамі, нават хаця бы колерамі свайго адзення. Канешне, жалобныя касцюмы не маглі не прыцягнуць увагі ўлад. На вуліцах з'явіліся царскія агенты, якія з дапамогай спецыяльных гаплікаў раздзіралі крыналіны жалобных сукенак. За невыкананне указаў можна было атрымаць высокі штраф ці нават патрапіць у турму. Жанчынам дазвалялася насіць жалобу толькі са спецыяльнага дазволу чыноўнікаў. Каб атрымаць дазвол, трэба было даказаць нядаўнюю смерць бацькоў ці мужа. Але нават гэта не зламала супраціву. Калі школьніцам забаранілі насіць чорнае, яны пачалі чарніламі маляваць чорныя раменьчыкі на шыі і руках, называючы гэта жалобай, якую нельга зняць. Па меры таго, як рэпрэсію змацняліся і станавіліся ўсё больш жорсткімі, у ход ішлі таксама фіялетавы і шэры колеры. Ну-с, милостивая государыня, где ваш муж? Не ведаю. Веселая у вас семейка. Вы не знаете, где ваш муж, а сами траур носите. А может, он уже того? Или вы хотите, чтобы он умер? Мы можем этому поспособствовать. Ваш муж бунтовщик, и вы тоже. Он закончит на виселице, а вы поедете в Соликамск ворочать мешки с солью и легкие выплюнете от чехотки против государя! Решили идти. Чего вам не хватает? За что вы сражаетесь? За нашу и вашу свободу. У
Увести. Цалкам нітку зорку вы зможаце ўбачыць у аўторак у эфіры Белсату. Таксама шукайце праграму на YouTube-канале Белсат History. А мы ўжо сустракаем у студыі незвычайных гасцей. Такога у нас яшчэ не было. Сергей Велічка, кінолог і ягоны гадаванец Часнык. Прывітанне, даражэнькі. Добрай раніцы. Добрый Які проста шыкоўны Часнык у нас тут разваліўся на канапе. Скажи, калі ласка, вось зараз весна, мы запросили тебя не просто так. Весна, сыходзіць снег там, дзе ён быў. І, канешне, пад снегам застаюцца розныя сюрпрызы, неспадзяванкі. Вось як рэагаваць на гэта, як сабе паводзіць уладальнікам сабачак, які выходзяць на спацыр, напрыклад, з раніцы са сваімі гаспадарамі? Ну, самае першае, што павінна ведаць гаспадар, это ад сваёй сабакі, што калі ты не навучыў, то не трэба рабіць патрабаванні, каб яна не падымала розныя рэчы з зямлі. Ну, тое самае трэба адпрацаваць спачатку ў хаце, потым на падворку, і потым ісці на вуліцу, дзе шмат розных запахаў для сабакі, і тады это выпрацоўваецца з паўтарэннем ад 7 до 10 раз у розных абставінах, каб ён мог зразумець, што гэта нельга падымаць з зямлі. І тады не будзе менш клопатаў. Я так разумею, што мы павінны быць асцярожныя падчас шпацыру і звяртаць увагу ўсё ж такі, што сабакі робяць, а не проста ісці, напрыклад, у тэлефоне чытаць навіны. Так, это галоўная праблема, калі людзі выходзяць на шпацыр сваім сабакам, яны самі могуць правяраць твае сацыяльныя сеткі, для іх галоўнае, можа, што ў тэлефоне, але не галоўнае тое, што адбываецца з сабакам. Зараз, калі мы выходзім на вуліцу, трэба памятаць пра галоўнае правіла. Мы павінны сачыць, бо ён калі не навучаны, бо сабака мае інстынкты, і на кожны запах ён можа рэагаваць асабіста, і ад таго трэба выпрацоўваць з беконам, чыпсам, з рознымі іншымі запахамі. І тады, калі мы адпрацавалі, можам быць заспакойнымі. А калі так выходзім, то павінны трымаць увагу заўсёды на тое, што ляжыць на зямлі, каб даць своечасова сігнал яму, каб ён гэта не паднімаў. І пахваліць, калі ён гэта не зрабіў. Вось салодкае таксама, дарэчы, нельга, таму забіраю нашыя макарунцы. Але, канешне, мы падарым вам, калі будзем развітвацца. Я бачу, што Часнык трошачкі хвалюецца ў нас у студыі, але і так паводзіць сябе вельмі прыстойна. Слухай, я думаў, што дастаткова сабаку накарміць перад тым, як ісці на прагулку, і сабака той не будзе шукаць там макарунцы ці нейкія іншыя смачняшкі там падчас прагулкі, а аказваецца, нават на кожны смак трэба трэніраваць сабаку. А якія ёсць абавязковыя, я не знаю, там каманды, можа быць, которым трэба сабаку вось навучыць, каб ён мог пазбегнуць любых небяспечных сітуацый ты разам з ім? Ну, тут самае галоўнае, што ведаць, у сабак у жыцці няма смачкаў, калі яны вучаць адзін аднаго. У іх павінны быць засады, такія забароны, правілы, якія трэба выкарыстоўваць. І перш-наперш трэба паказаць, што ты не падняў, атрымуеш якийсь там смачек, ці штосьці смакотку, так, штосьці салодкае. А то бок, атрымліваецца, сабаку выгадней не падняць ежу з зямлі. Спачатку вучым, потым хвалім. Это галоўнае правіла, которое павінна быць. Здаецца, з дзецьмі таксама працуе, прыкладна тое самае. Аналагічна, правда. Зараз нас чакае сезон, калі шмат хто выпраўляецца ў розныя падарожжы. Часта мы не маем з кім пакінуць нашых сабакаў ці катоў. Вось як іх падрыхтаваць да падарожжа? Можа, ёсць нейкія такія топ-5 парадаў, як падрыхтаваць сабачку да падарожжа? Перш-наперш трэба ведаць, што мы павінны паступова працаваць з сабакам. Калі мы хочам падарожнічаць з ім на машыне, то трэба падвесці яго, бо ён успрымае ўсё праз нос спачатку, людзі ўспрымаюць ўсё праз вочы. І для нас свет адкрываецца з адной стараны праз вочы, а ён нават у студыі, ён чуе столькі запахаў, для яго это новы свет, трэба адаптавацца, прызвычаецца, і таму таксама трэба ведаць, што падысці да машыны, гэта адна частка, зайсці ў машыну, другая частка. І гэта ўсё адпрацаваць і даць яму
там, смаколікі, каб ён зразумеў, што гэта добра, ніякай праблемы няма. І самае галоўнае, не размаўляць з ім у гэты момант. Толькі мова цела, паказаць, што ўсё добра, не павінна беспакоіцца, і ты з ім знаходзішся побач. І паступова адпрацоўваць вакзалы, аўтобусы, трамваі, тралейбусы, хадзіць, быць побач і не даваць шмат розных. Вось, дарэчы, пра вакзалы там і гэтак далей. Ну, машыну яшчэ можна там панюхаць, аўтобус, тралейбус, а вось калі цягнік, падарожжа па цягніку, ці там самалёт нават, як падрыхтаваць? Ну, у гэты момант мы робім практыкаванні, ходзім у торговыя цэнтры, ходзім у вакзалы, спускаемся ў метро, ідзем, ну, можам паехаць у аэрапорт, бо аэрапорт дазваляюць сабакам прыходзіць. І тады ён, чым больш часу там, ну, знаходзіцца, ён разумее тады, што гэта не праблема, гэта нармальна. Яшчэ атрымоўвае ад нас, вот я зараз такі момант, мы не павінны яго нават ласкаць, бо ён зразумее тады, што тое, што ён беспакоіцца, гэта норма. І тое самае мы павінны рабіць у трамваях, у паяздах, у машыне, бо ён тады зразумее, што гэта як смаколік, падкрэпленне для яго. Даць яму перажыць вось гэта і проста сам супакоіць. Быць побач, так. А ўзрост, вось ці ёсць нейкі мінімальны ўзрост, з якога трэба пачынаць дрэсуру сабакі? Ну, перш-наперш, мы заўсёды так разумеем, што патрэбна дрэсіроўка, а перш-наперш павінна быць выхаванне, азнакамленне з асяроддзем, пачуццё новых якіх запахаў, як оно павінна адбывацца там у свеце, новыя гукі, бо нават калі мы глядзім на таксу, што вушы апушчаны, але ён мае добры слух, і таму успрымае ўсё перш-наперш праз нос і праз вушы, і потым ён, як знаёмы з асяроддзем, тады ён спакойней сябе паводзіць, і можна прыступаць да дрэсіроўкі. То бок, калі гаспадар альбо гаспадыня спакойны, то і сабака таксама менш нервуецца, правда? Менш размоў, больш спакою, і будзе ўсё добра. Я хочу сказаць, што гэта вельмі сур'ёзная выхаванчая праца. Вось, калі ўсё ж такі вы хочаце взяць сабаку, трэба падыходзіць да гэтага вельмі сведама і разумець, што гэта велізарны абавязак, які накладаецца на нас. Слухай, ну некаторыя ж спрабуюць дрэсіраваць і выхоўваць самастойна. Вот кажуць, ну, кінолаг гэта там задорага, не ведаю. А якія асноўныя памылкі людзі робяць, спрабуючы выхаваць сабаку самастойна? Самае галоўнае то, што мы адносімся да сабакі як да чалавека, і чалавечы свет успрымаем як той самы, што ў яго, і пачынаем з ім размаўляць. Сабака да нас прыехаў у кватэру. Ён занепакоены, шмат запахаў, і пачынаем з ім ласкаць яго, паказваць. Глядзіце, нічога з ім зараз не рабілі. Ён успакоіўся. Уже заснуў амаль. І тое самае павінна быць, самыя галоўныя памылкі, што мы зашмат даем таго падкраплення з ім, калі мы працуем і размаўляем. Спакой, яшчэ раз спакой. І тады не будзе праблем. Вось ад вас, Сергей, проста ідзе такі спакой, які таксама вельмі прыемна тут такімі хвалямі разыходзіцца ў нашай студыі. А, дарэчы, вось 25 сакавіка, ці варта з сабакам пайсці на марш і адсвяткаваць Дзень волі? Можа быць спакойна. І гэта для яго, як сабакам вы не былі, калі вакол шмат людзей, розных гукаў, это таксама можа быць як трэніроўка, адпрацоўка розных сітуацый, каб ён сябе паводзіў і быў побач з вамі і разумеў, што ўсё спакойна. Быў упэўнены ў сваім гаспадарі. Ну, на жаль, смакоццяў для чесніка мы не падрыхтавалі, але, Сергею, для цябе, калі ласка, наши фірмовыя макарунсы, выбірай самы вялікі, не ўсе, адзін з пагоні, калі ласачка. Калі ласка. Вось, частуйцеся, дзякуй вялікі за парады. Добрага шпацару вам сёння з чесныком, а мы застаемся ў нашай студыі, працягваем праграму. Да, мы дзякуем Сергею, мы дзякуем часнаку, мы дзякуем, што прыйшоў сюды на такі стрэсавы момант, і мы вельмі рады гэтай бяседзе. Я думаю, што сёння нашы гледачы атрымалі шмат новых ведаў, а зараз будзе падарожжа вакол свету за 120 секунд, ці трошкі даўжэй.
Карусель по-фінску. Ледяная, але з саунаю. Каля гораду Тампере вынаходнік Яне Капюлехта стварыў для мясцовых жыхароў незвычайную забаву – ледяную карусель. Механізм яе надзвычай просты, як і ўсё геніяльнае. На замёрзлым возеры майстар выразаў ледяны дыск дыаметрам 25 метраў і вагою прыблізна 150 тонаў. Дзякуючы малому трэнню завесці такую платформу удалося з дапамогою невялічкага рухавіка, падлучанага да сонечнай панелі. На дыску, вядома ж, усталявалі улюбёныя фінамі сауны. Адзіны мінус ледзяной каруселі, як зазначае Янне Капюлехта, палягае ў тым, што без рамонту яна здольная працаваць усяго адзін дзень. Марознае надвор'е прымушае штораніцы выразаць ледзяны дыск наноў. У Вялікай Брытаніі суд прызнаў 2 асобаў вінаватымі ў абрабаванні ў 2019 годзе родавага маёнтку Уінстона Чэрчыля непадалёк Оксфарду. Яны ўваходзілі ў склад банды з 5 асобаў, якія вынеслі з Бленемскага палацу залаты унітаз. Не спяшайцеся вінаваціць легендарнага брытанскага прэм'ер-міністра ў жыцці неадпаведна сродкам. Сантэхнічная раскоша золата 750-й пробы не была часткай інтэр'еру родавага гнязда Чэрчыля. Унітаз, які, дарэчы, важыў амаль 100 кілаграмаў, усталявалі ў палацы часова, як частку выставы працаў італьянскага канцэптуаліста Марыцыо Кателяна. Гэты свой твор ён назваў «Амерыка». У восень 2019 года 5 зламыснікаў праніклі ў Бленем і выбілі унітаз кувалдамі. Дасюль знайсці ўдалося не ўсіх чальцоў банды. Невядомы і лёс залатога унітаза. Найхутчэй яго распілавалі і збылі як лом. Залаты лом такой вагі ў 2019 годзе каштаваў прыблізна 3,5 мільёны долараў. Розныя народы і традыцыі, але агульная аб'яднаўчая радасць ад першага вясновага цяпла і сонца. У шэрагу азіяцкіх краінаў азначылі Наўруз – свята прыходу вясны і пачатак новага года паводле сонечнага календара. Гэтая старажытная традыцыя каранямі сягае зараастрызму. Яна зарадзілася яшчэ да ўзнікнення ісламу і не звязаная з гэтаю рэлігіяй. Наўруз не адзначаецца ў арабскіх краінах, а сярод постсавецкіх у якасці дзяржаўнага свята яго адзначаюць у Азербайджане, Казахстане, Кыргызстане, Таджыкістане, Туркменістане і Узбекістане, а таксама ў некаторых рэгіёнах Расіі і Грузіі. Усе народы, усе краіны любяць святкаваць і маюць свае традыцыйныя святы, а мы, беларусы, маем Дзень волі, які гэта будзе ўжо 107 год запар з дня абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Дарэчы, ці ведаеце, шаноўныя, што ўрад на выгнанні, прэзідэнткай якога з'яўляецца Івонка Сурвіла, у кнізе рэкордаў Гіннеса як самы доўгі ўрад у выгнанні, які існуе бесперапынна. Вось ужо 107 гадоў. Так. Імпрэзы, акцыі і сустрэчы, прысвечаныя гісторыі і сучаснасці Беларусі, праходзяць па ўсім свеце, ад Польшчы, Літвы да Амерыкі і нават Канады. Падрабязны спіс мерапрыемстваў і месцаў іх правядзення вы знойдзеце ў першым каментары пад нашай трансляцыяй у Ютубе, на Фейсбуку, а таксама ў Аднакласніках. Шчыра заклікаю вас пачытаць, далучацца і абіраць, куды вы пойдзеце. Так, у мяне да цябе ёсць пытанне, Аліна. Ты ўжо прыдумала, у якім строі пойдзеш на Дзень волі, на марш? Я ўжо гатова, ну, бачыш, мы з табой сёння з раніцы вельмі добра падрыхтаваліся, можна адразу і на марш. Але мне здаецца, што вось да гэтага строю не хапае аднаго аксесуару. Я так і бачу, напрыклад, на табе пояс ад беларускай ткачыхі Волі Ластаўкіна. Яна займаецца гэтым рамяством амаль 20 гадоў. Тчэ паясы сама і вучыць рабіць гэта іншых. Наша каманда завіталася да яе.
перчатку перенести для тебя. Потихонечку можно за тыдзень, я думаю, тебе будет выткать. Две, потом, бачишь, 3 дырочки, 3. Глядзи на такой довжині довгой, тому я його зав'язую тобі певним чином. Я в університет прийшла і була рускамовна, і від білоруськості була не тільки так уже доволі далеко, але я закохалася в будущого і теперішнього мого мужа. А він, Віктор мой Полішук, приїхав з Полесся і розмовляв по-білоруськи, і мене на цю справу навернув. І я зрозуміла, що мені неким чином хотілося ось цю свою білоруськость ще, що ли, неким, ось намацать, в руках потримати. Латкала я некалькі гадоў, все пачало рухацца ў бок вяселля. Вельмі хацела таксама вянчацца на рушніку, вытканым сваімі рукамі, і вось яго выткала. Там гэта зорка, сімвал чалавека, гэта вось абярэжныя сімвалы, гэта сімвал сям'і. Чаму паясы, а не рушнікі далей, или не посцілкі і так далей. Ну, па-першае, на гэта трэба болей часу, болей досведу, трэба інструмент, так? З паясамі прасцей, гэта вельмі мабільная такая штука, которую можна взять з сабою. Я тку, дзе толькі я не ткала, в самолетах, цягніках, там, в парках з дзецьмі, на дзіцячых пляцоўках. В эміграцыі менавіта ткацтва і зусім вот весь гэты перыяд, на самой справе, в перыяд 20-х гадоў, калі все пачало з-пад ног рушыцца, гэта было для мяне таким заняткам, который трымаў мяне вось на маіх нагах, не давал выбіць глебу зусім з-пад ног, тому што гэта, вот, як ведаеце, было штосьці такое, што незыблемае, за што ты можаш трымацца. То бок цябе шатае, а ты вот трымаешся за этой ніткі натуральным чынам. Ты чеш і разумееш, што ты, як быццам, дзякуючы гэтаму выжываеш. А може які-нибудь такі, не, давай, не это. О, да. І ми как бы просто так. В Варшаве, вот, дзякуючы тому, што шмат беларусаў, адчуваеш себе, не зусім чужым, да, тому што ты можаш, вот я уже зараз, колькі гэта атрымліваецца, я пачала майстар-клас свой першы, быў 2 гады таму назад. І я часам ловлю себе на думцы, калі, напрыклад, я сядаю і еду ва Вроцлаў, ці, напрыклад, в Кракаў на майстар-клас, і ведаю, што я прыеду, мяне там чакаюць людзі беларусы, дзяўчаты, не толькі дзяўчаты, да рэчы, 3 хлопцы ўжо прыходзілі на мой майстар-клас. Сакральны занятак вельмі. Он вельмі моцна звязвае нас яшчэ. Вот як я кажу заўсёды таксама, калі я пачынаю майстар-клас, а заўсёды кажу, што пояс, он же як бы не мае ні пачатку, ні канца. Ну, умоўна, мы его пачынаем в какой-то момент і заканчиваем тады, калі нам хочацца. Так як і рушнік. Але ён не мае ні пачатку, ні канца. Да? І гэта як штосьці такое, вот як сусвет, як шлях. І як сувязь з каранямі і з будучым, як сувязь з зямлёю і з космосам. Гэта вельмі такая глыбокая штука. Для меня зусім гэта магія. І у меня мурашки аж пошли, и мне хочется вот этой магией делиться. Я мару, на самой справе я мару, што, магчыма, калісьці я ад паясоў пайду далей і змагу нешта рабіць. У меня зусім такая мара, што такая буду бабулечка, ну, может, не бабулечка, а буду сидеть в доме, там где-нибудь с садом, с кроснами и ткать. И ткать не толькі паясы, а, магчыма, рушнікі і тканіны таксама так. Мы з Андрэем кепска падрыхтаваліся да праграмы «Паясоў няма». Чаму? Хаця я маю свой пас, які быў створаны адмыслова да майго гарадзенскага строю, і я абяцаю, што сёння выкладу ў свае сацыяльныя сеткі гэты пас. І, дарэчы, вы ведаеце, што кожныя паясы яны маюць іншую сімволіку, маюць іншыя узоры і іншыя колеры. Вось які бы ты сабе хацеў пас беларускі? Я вось не ведаю. А ёсць, я ведаю, што ёсць яшчэ акрамя чырвоных і блакітныя хіба? Яны ёсць розныя, можна зрабіць. У мяне з ружовым, бела-сіні ружовы. Ну вот мне які-нибудь цёмна-сіні прыгожы з васількамі. Клас. Ну все, пойдзем на майстар-клас, запішемся даволі. Я думаю, што і вы таксама, шаноўныя, можаце запісацца і зрабіць свой пас. Дарэчы, ён класна выглядае з сучаснымі строямі, можна стылізаваць, напрыклад, з джинсамі, ці вось як у нашай рэпарцёркі Паліны была павязана на пінжак, і гэта выглядала вельмі стылёва. Ще можна на кімано.
калі маеш кімано, трэба спачатку набыць кімано, хаця, думаю, можна завітаць да Волі Кардаш. Ну што, ты прыйшоў проста пра паясы расказаць, ці яшчэ штосьці у цябе ёсць? А я маўчаў, а цяпер вось распавяду вам. Я залез у наш чацік пад Ютубам, пад гэтай самай трансляцыяй, і заклікаю вас таксама да нас далучацца, пішыце, што вы робіце, як плануеце святкаваць Дзень волі і гэтак далей. І вось у нас ужо ёсць першыя каментары наконт Дня волі. Па-першае, там яшчэ ў нас мы размясцілі апытаначку з пытаннем, ці святкуюць беларусы, ці святкуеце вы Дзень волі. Будзеце святкаваць Дзень волі. Так, і што, будуць ці не? 11% будзе, калі вернецца ў Беларусь. Не будуць святкаваць 19% і 70% цвёрда кажуць, што будуць святкаваць. Я думаю, варта не адкладаць, святкаваць трэба заўсёды, нават у самыя цяжкія часы трэба знайсці сілы, матывацыю і адсвяткаваць, запрасіць сяброў. Ведаеце, у нас вось мне не хапае такой традыцыі застолля, сесці ўсе разам, пасілкавацца, павячэраць, папіць штосьці файнае, паспяваць. Ось, а якія песні ты ведаеш, які да Дня волі бы пасавалі? Ой, вялікі спіс, я іх слухаю нават не без няволя, а ў смутку. Якія-небудзь у гушчарах, мой топ, аксамітны летні вечар у любым выкананні. Ну і штосьці з данчыка можна браць любую абсалютна і будзе даспадобна. Андрэй, я не ведала, што это такі сентыментальны, а я вось на 25 сакавіка банальна люблю песню нашага класіка 25 сакавіка. У руцэ каханая рука. Вось, так што можна сабраць цудоўны плейліст і паспяваць разам з блізкімі сябрамі. Дарэчы, паспяваць можна яшчэ і шмат дзе. Сёння ў гэтым жа нашым чаціку ляжыць гайд па тым, дзе ў якіх месцах беларусы святкуюць за мяжою Дзень волі. Я думаю, што там дакладна можна будзе з кімся хорам в сотню праспяваць чалавек. Я ведаю, я вось атрымлівала запрашэнне ад Бістро 2020, так што, шаноўныя, калі у вас няма планаў на вечар, думаю, вы можаце далучыцца да такой бяседы беларускай у Варшаве альбо запрасіць сяброў. Дарэчы, напішыце нам, з якіх гарадоў, мястэчак, вёсачак вы нас сёння глядзіце. Нам вельмі цікавая геаграфія. А я думаю, што яшчэ вельмі важным элементам святкавання Дня волі з'яўляюцца стравы. Вот у тебя есть нейкая ассоциация, что бы пасавала до Дня воли? Якая страва? Но калі мы за душкамі пакінем чырвонае і белае віно, то тады, в принципе, можна... Все пасуе. У меня ёсць, дарэчы, традыцыйныя стравы, якія я люблю рыхтаваць на Дзень волі. Па-першае, я люблю рабіць качку, і раблю такія клёцкі з бульбы, але фарбую іх у такі чырвоны бурачковы колер. Вось такія бурачковыя клёцкі раблю да качкі. І таксама бурачкі можна падсмажыць. І раблю белы-чырвона-белы торт. Дарэчы, гэты торт я зрабіла ўпершыню яшчэ вельмі даўно, калі ў гародні, яшчэ ў школу хадзіла. І мы хадзілі, святкавалі на мітынгі. Такі, ведаеце, сметаннае жыле, потым жыле такое чырвоненькае, і зноў сметаннае. Нават малявала пагоню калісьці там. Ну, слухай, это была цудоўная реклама твоих страваў. Я спадзяюся, што ты запросіш нас з Анатолем тады на свае клёцкі. Як мінімум магу запрасіць на мой кулінарны блог. 1001 коўшык. Дарэчы, я ўжо там даўно нічого не пісала, але, мабыць, варта аднавіць. Абавязкова. Шаноўнае гаспадарства, мы працягваем наш эфір. Вось першая гадзіна ўжо скончваецца. Запрашаем вас усіх святкаваць Дзень волі і бачымся ўжо літаральна праз некалькі хвілінаў. Спадзяюся, наша наступнае відэа падыме ваш настрой. Мы не абіралі часу, у якім жывем, але абралі кім і як жыць у гэтым часе. Заўсёды гатовыя бараніць сваё і дапамагаць іншым. Мы бачылі на свае вочы, якія мы і колькі нас. Усё было недарма. У нашых сэрцах жар не згас. Мы носім сваё неба з сабою. Мы ведаем, што зрэшты ўсё будзе добра. Кожны з нас стварае Беларусь у сабе і вакол сябе. А хто край свой бязмерна любіць, той абавязкова перамагае. Нас не знішчыць, бо кожная нашая справа, кожнае сказанае, кожнае напісанае слова ўжо ёсць часткай існага. Нас не спыніць і не стрымаць, нават кратамі. Бо што б ні здарылася, мы ёсць адно ў аднаго. Нам ёсць што сказаць, што паказаць, што падараваць адно аднаму
і ўсяму свету. Рабі нечаканае, рабі як не бывае, рабі як не робіць ніхто. І тады пераможам. Дудка ж свішча, дудка іграе, пошчак далёка па свеце гуляе. Усюды ён шлях пракладае, людзей на вялікую бітву ўзнімае. Нашыя зерні раскіданыя па ўсім свеце, і яны абавязкова прарастуць. Беларусь жыве ў нас, жыве вечна. Беларусь – гэта мы. Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Вас яшчэ раз вітае раніца з Белсатам. У студыі Аліна Коўшык І Анатоль Шэрвелі. Сёння 23 сакавіка. 25 сакавіка Беларусі святкуе дзень волі. Уже столькі разоў мы вам сёння сказалі, але яшчэ раз нагадаем, калі хтосьці можа не пачуў, але толькі да нас далучыўся. 107-ю гадавіну абвяшчэння незалежнасці першай нацыянальнай дзяржавы Беларускай Народнай Рэспублікі. Святкаванні ўжо праходзяць ва ўсім свеце. Ад Беластоку да Сіэтлу. Іх спіс вы можаце знайсці ў першым каментары пад нашай трансляцыяй у Ютубе. І, канешне, калі вы прачытаеце вось весь гэты спіс, напішыце нам, адкуль вы нас глядзіце і ці збіраецеся браць удзел у святкаваннях Дня волі. А вось што мы падрыхтавалі для вас ужо гэтай раніцай. Люлі-люлі і пакрысе на расе. Самыя вядомыя беларускія калыханкі праспявае вядучы праграмы «Мова на нова» Віктор Шукіловіч. 5 спектакляў ад вольных купалаўцаў. Сустракаем тыдзень тэатра з нашай госці Валентинай Гарцуевай. Сучаснае ткацтва як адраджэнне традыцый. За кросны ўзялася корэспандэнтка Белсату Паліна Еўстаф'ева. Чай ці гарбата ў этымалагічных і гістарычных тонкасцях дапаможа разабрацца Цімох Акудовіч і ягоныя коцікі. А мы ведаем, што коцікі ёсць не толькі ў Цімоха Акудовіча, мы ведаем, што і беларусы коцікі. Згодны? Канешне. Я нагадаю, што вы можаце пакінуць каментары і пытанні да нас у нашым чаціку ў трансляцыі в Ютубе на канале Белсат Лайф. Можаце пытацца, там, як мы тут сябе пачуваем, там, але таксама расказвайце, як вы святкуеце Дзень волі. Нам таксама вельмі цікава, мы б хацелі бы, каб все-таки стваралася нейкая ўжо традыцыя, ну, не знаю, там, як у амерыканцаў на Дзень незалежнасці яны робяць барбекю, там, салют. Хай будзе нейкая свае, нейкі свой спіс традыцый, поэтому пішыце, як вы святкуеце, гэта вельмі карысна. Новы спіс традыцый на Дзень волі. Будзем яго тыражаваць, зробім матэрыял на Белсаце, пакажем у аб'ектыве, распавядзем у раніцы, каб усе беларусы ведалі, што рабіць. Так, тут камерамі пагубіліся. Мы, шаноўнае спадарства, што? Да, адзіна я хацеў сказаць, што калі вы пішаце з Беларусі, ну, дбайце пра бяспеку. Можа быць, не пішыце са свайго уласнага аккаунта, а стварыце нейкі спецыяльны аккаунт, каб камунікаваць з намі, з іншымі людзьмі бяспечна ў чаціку Белсата. Нягледзячы на тое, што зараз раніца, прапаную вам паслухаць калыханкі, але, калі ласка, не засынайце. Ці ведаеце вы, што самыя вядомыя калыханкі напісалі дырэктар тэлебачання і бацька вядомага рок-музыкі? Калыханка – гэта традыцыйны від беларускіх народных песень. Колькі матулі ўкладаюць дзетак спаць, столькі існуюць калыханкі. Народныя калыханкі простыя і меладычныя. Люлі, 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 усе дзеткі паснулі, адна моя ляля не спіць, не гуляя, з катком размаўляя, люлі, люлі, люлі. Калыханкі перадаваліся з пакалення ў пакалення, прыдумляліся самімі людзьмі, таму тэксты маглі адрознівацца нават у межах аднае вёскі. Аднак нямала аўтарскіх калыханак напісалі і беларускія паэты, якія сваім талентам дапамагалі засынаць беларускім дзеткам. Бадай дзве самыя вядомыя калыханкі – гэта «Доўгі дзень», «Цёплы дзень» і «Дзед-барадзед». Кожны іх ведае, але не кожны назаве аўтараў. Пакрысе на расе
патухаюць зоркі з клюшкі. Пад гэтыя радкі дзесяцігоддзямі засыналі мільёны беларускіх дзетак. Аўтар калыханкі слынны паэт Геннадзь Бураўкін. Цікавасці дадае факт, што на момант напісання калыханкі Геннадзь Бураўкін з'яўляўся кіраўніком беларускага тэлебачання і радыё. Паэт прыгадваў, што асабліва многім дзеткам спадабаліся нечаканыя і смешныя радкі. Спяць машынкі ў гаражы. Быў момант, калі калыханку паспрабавалі замяніць іншай песняй, але яна пратрымалася нядоўга. Давялося вяртаць улюбёную старую. Хто я, дзед Барадзед, абышоў белы свет, адкажа вам любы беларус. Тэкст гэтай несмяротнай калыханкі напісаў Артур Вольскі, знакаміты беларускі літаратар, а таксама бацька славутага музыкі Лявона Вольскага. Дарэчы, пэўны час Вольскі таксама працаваў на кіроўных пасадах, узначальваў тэатр юнага гледача, а таксама быў дырэктарам дома літаратараў. Але, як бачыце, адміністрацыйная праца не перашкодзіла беларускім паэтам стварыць напраўду культавыя тэксты, якія многія лічаць ужо практычна народнымі. Так і ёсць, абсалютна народныя, але ад калыханак мы ўсё ж такі, сябры, прачынаемся. Гэта раніца з Белсатам, а у нас тыдзень тэатру, які зусім хутка. Ён пройдзе з 26 па 30 сакавіка і будзем да яго гатавацца разам з Валенцінай Гарцуевай, акторкай тэатральнай трупы «Вольныя купалаўцы». Вітаю, Валенціна. Вітаю. Вось хацеў сказаць, можна я скажу? Вы так падобны на сваю маму. І мяне пытанне такое, які у вас настрой, хваляванне, радасць, прадчуванне, ну, ўсё-такі цэлы тыдзень тэатра? Ну, настрой хутчэй за ўсё святочны, бо, будзем шчырымі, купалаўцы ў цяперашніх абставінах не вельмі часта выходзіць на сцэну, таму раней можна было б сказаць, што сыграць 5 спектакляў запар – гэта, ну, такі звычайны лад актора. Цяпер для нас гэта вялікая падзея. Гэта падзея таксама для нашых гледачоў. І, ну, мы маем увесь спектр эмоцый, хвалюемся, вядома, рыхтуемся і чакаем, вельмі чакаем сустрэчы. Валенціна, вось, можа, вас зараз не так часта можна пабачыць, але думаю, што народная любоў і каханне да купалаўцаў, яно нікуды не дзелася, і, напэўна, наколькі я ведаю, квіткі раскупаюцца вельмі імкліва. Раскажыце, калі ласка, якія спектаклі можна паглядзець, і ці ёсць яшчэ надзея знайсці недзе квіточак? Квіточкі можна знайсці на спектакль «Мой хлеб» у выкананні Зоі Белахвосцік, это моноспектакль. Астатні, на жаль, паколькі я ведаю, ужо аншлаг, і яны прададзеныя. Спектаклі мы збіралі, як быццам, каб яны былі вельмі разнастайныя, але ўсё ж нейкія важныя тэмы для нас, для купалаўцаў, падымаліся ў кожным. Таму вось распачынаем мы 26 сакавіка наш тыдзень са спектакля «Мой хлеб». Спектакль пра Беларусь, пра уплыў, напэўна, нават палітычны на лёс беларусаў, на лёс купалаўцаў, шмат пра купалаўцаў, шмат пра сям'ю. Далей, 27 сакавіка, у дзень тэатра, непасрэдна 28 сакавіка, мы паказваем спектакль «Гусі, людзі, лебедзі» паводле раману Альгерда Бахарэвіча «Сабакі Еўропы». Мы гэты спектакль даволі паспяхова паказвалі па Польшчы ўжо, але, здаецца, зразумелі так, што чамусьці ў Варшаве ён прайшоў толькі адзін раз, чаму б яго не ўзнавіць, не ўзгадаць, тым больш гэта па колькасці артыстаў самы такі шматлікі спектакль, вельмі тонкі, пра любоў, пра самоту. Далей 20... Дарэчы, паводле крытыку, адзін з найлепшых вашых спектакляў, таму вельмі раім, калі вы яшчэ не набылі квіткі, можа, хтосьці будзе прадаваць альбо запросіць вас у... Ну, дарэчы, наш любімы такі спектакль, ён адзін з першых, які ўвогуле з'явіўся, так бы мовіць, у выгнанні. Далей, 29 сакавіка адбудзецца спектакль «Экстрэмісты» па
п'есе Юліі Тимофеевай. Гэты спектакль, мне здаецца, увогуле мусіў з'явіцца ў нашым рэпертуары, таму што ён вельмі нам сугучны, нам купалаўцам, бо гаворка ідзе пра людзей мастацтва ў няволі, увогуле пра мастацтва як зброю супраць гэтай няволі, супраць рэжыма. І апошні спектакль, які мы завяршаем наш тэатральны тыдзень, гэта «Закамерон», уже такі знакавы, можна сказаць, спектакль паводле аднайменнай кнігі Максіма Знака. Кожны спектакль вельмі годны, і мы шчыра радыя, што вы ўсё ж такі не спыняецеся, працягваеце сваю працу. Я честно скажу, я вельмі раіў бы схадзіць усім, ну, на ўсё, але я вельмі раіў бы схадзіць на моноспектакль «Мой хлеб», дзе галоўную ролю выконвае, ну як выконвае, расказвае пра сваё жыццё наша народная артыстка Зоя Белахвостак, ваша мама, да, і мы тут сёння казалі ўжо пра тое, што на кожны дзень спектаклі, але я ведаю, што і ваш тата, рэжысёр Александр Гарцуев, таксама ён у 3 спектаклях, по-моему, з 5 рэжысёр, мама грае ва ўсіх, да? Вы граеце таксама амаль ва ўсіх. Гэта не занадта жорсткі ўсё-такі графік? Ну, потом будете адыходзіць, пэўна, ад гэтага паўгода, не? Ну што вы, мы ж прызвычаіліся кожны дзень звычайна выходзіць на сцэны, кожны год такое было, лишь пасля нашага сыходу ўсё змянілася. Мама сапраўды занятая ў 3 спектаклях з 4, я занята толькі у спектаклі «Гусі-людзі-лебедзі». Вось, але, канешне, самы важны для яе спектакль гэта ўсё ж такі «Мой хлеб». «Мой хлеб», і ён такі, ён для нас важная такая кропка, з якой мы хацелі б распачаць. Ён шмат тлумачыць увогуле пра купалаўцаў, што мне вельмі падабаецца, вось што акрамя вось гэтай 100-гадовай гісторыі купалаўскага тэатра, там ёсць, магчыма, невідавочна, але вельмі трапныя паралелі мінулага з цяперашнім, якія дазваляюць нам, магчыма, лепей зразумець увогуле, хто мы, ці беларусы, закладнікі свайго лёсу, ці ў іх ўсё ж такі ёсць сілы на гэтае змаганне, на перамены. Тыдзень тэатру пачынаецца 26 сакавіка, але 25 ці купалаўцы будуць рэпетаваць, ці здолець усё ж такі адсвяткаваць Дзень волі? Мы будзем святкаваць працуючы. Гэта, дарэчы, вельмі трапна для актораў і журналістаў. Мы таксама святкуем на працы. Так, у нас гэта звыклая справа. Все-таки хацелася б запытацца яшчэ такую маленечкую, але важную дэталь хацеў бы для сябе высветліць. Вось з 20-го года цягнецца наша змаганне. Што змянілася за гэты час для купалаўцаў? Што змянілася для вашай групы? Ці абмяніўся акторскі склад за гэты час? Не, мы толькі пасталелі за гэты час, але гэта, напэўна, не галоўнае. Ну, што змянілася? Галоўнае адрозненне, напэўна, у тым, што ўсё ж такі цяпер мы ўсё робім самі. Калі раней мы выключна займаліся ў тэатры Міянкі Купала, мы выключна займаліся сваімі прафесійнымі абавязкамі. Акторскай справай. Так. А зараз усё? Усё ад арганізацыі, не ведаю, дэкарацый, касцюмаў да продажу квіткоў. Мы гэтага нічога не ўмелі. Не ўмеем, робім памылкі. За кошт гэтых памылак вучымся, магчыма. Але калі ж мы не будзем гэтага рабіць, нішто ж не будзе працаваць. Мы ж разумеем, не будзе купалаўцаў. Таму, ну так, усё ў нашых руках. Мы Шчыра вам за гэта дзякуем, што вы не апускаеце рукі, што вы застаецеся для нас сімвалам барацьбы супратыву тэатру і за тое, што дорыце нам гэтую надзею і прыгажосць. А я вось хачу вам таксама падарыць нашыя макарунсы, Валянціна, калі ласка. Дзякуй, гэта вельмі, ну вось, бела-чырвона. Бела-чырвона-белый. І, канешне ж, мы запрашаем вас на спектаклі. Глядзіце, купалаўцу можна паглядзець, дарэчы, і на ютубе некаторыя спектаклі ёсць для тых, хто не зможа, напрыклад, завітаць на паказы. Так. Ёсць. Так. Дзякуй вам вялікі за тое, што завіталі. Прывітанні і маме, і таці, і ўсім купалаўцам, якіх мы вельмі, вельмі любім. Дзякуй. А зараз самы час вярнуцца ў майстэрню беларускай ткачыхі Вольгі Ластаўкінай, чые працы так уразілі нашу корэспандэнтку Паліну Евстаф'еву, што яна сама ўзялася за кросны.
можна навчитися. Треба ручки, калі є, все тримається. Поліна вирішила вчитися на самому складаному, що тільки можливо. Мені подобається колись побилочка, ці маленькі вузельчики, тому що ти річ зроблена руками, можливо, в цьому і є сенс. Ці могу я спробувати зараз зробити такий пригожий пояс? Спробувати, звісно, можете, але треба трошки підготовчих етапів. Щоб зробити на бердичку пояс, так, треба мати само бердичка, інструмент, так, треба мати нитки, треба мати руки, ну і треба мати ще криницю інформації, скуль, наприклад, взяти узори. Можливо, до речі, не мати ніякої криниці інформації, придумати узор з голови. Есть так званые узорные нитки, в моем выпадку это червоные, так? И ниточки основы. Коли говорить, тяжко зразумець, лепш робити руками. Дякуючи бердичку, нитки разделяются на два слоя, утворяется так званый зел. Потому что один слой ниточек заправлены в дырочки, и они амаль не рухаются, а другий слой заправлены в щілинки. До речі, ось эта ниточка на бердичку червоненькую я завязала не просто так, она две навод має функції. Перша, она показывает середину бердичка, ось в таким широким берде, коли мы не можем одразу отличить, да, все щілинки, а по-другому это еще таки маленькая такая бережная функция, как не сурочили майстрицу. Ось мы набрали узор и повинны это все заткать. Коли у меня человек замовляет пояс, я ему кажу, что это займет приблизно 2 тижні, потому что я ведаю, что я не буду сидеть целый день, працовный 8 годин и ткать тільки пояс, а у меня ще є які інші там функції, обов'язки. Але коли задаться метой і сапраўды ткать по шмат годин, по 8, наприклад, в день, это можно за 2-3 дні выткать пояс. Спробую. Коли ёсць моцнае нацягненне, як бы нітачкі самі табе дапамагаюць. Калі мы гэты узорчык набралі, нам трэба его як бы зафіксаваць, так? А для гэтага нам трэба взяць челночок і перакінуць нітачку на іншы бок. Новичку прасей браць такія баваўняныя нітачкі, которые не чапляюцца і лёгка разделяюцца. Во, Полина наткала 1, 2, 3, 5 радочков. Проникла в матрицу узора. Але ведаеце, спине цяжка. Так, таму абавязкова трэба знайсці адразу зручную позу. Ну что, Ольга, як у меня атрымліваецца? Супер, молодчинка ты, Полина. Ты проникла в эту матрицу узора, и еще трошечки тебе набить ручку, не забывать про нацягнение, и все будет цудовно. И доброго наставника. Дякую вам. Дякую. Што ж, дзякуем Паліне і спадзяемся, што ў наступным сюжэце пабачым яе ў новым паяску. Я хачу, дарэчы, дадаць, што вельмі мару навучыцца рабіць вось гэтыя паясы сваімі рукамі. Так, на самай справе ткацтва увогуле, як рамясло, як такое мастацтва, гэта ў Беларусі было традыцыйна мужчынскім заняткам, хаця, канешне, ткалі шмат і жанчыны. Анатолий, я думаю, у тебя все атрымаецца, ведаючы, якая у вас таленавітая сям'я, і ведаем, я думаю, это не сакрэт, што Анатолія жонка Света Шэрвель, гэта адна з найлепшых беларускіх майстрыхаў, якая, дарэчы, зрабіла нашыя сённяшнія вышываначкі. Так. Правда, не за ноч, ўсё гэта доўгая справа, але шчыра раім вам паспрабаваць таксама зрабіць такія паясы. Я хочу толькі прывітацца з нашымі гледачамі, які пішуць нам: добрая беларуская раніца з Берасця, закаханая, вітаем вас, а таксама вітаем Сакавік, які піша нам з Горадні, прывітанне Горадня, і Вожык Патрыёт нам піша, што строі гэта заўсёды прыгожа. Цалкам згодная. А у нас зараз шок-контент. Які ў нас шок-контент? Метеорит упаў.
На Смалявічы ўжо знайшлі 5 частак метэарыта, а самая вялікая важыць 230 грамаў. Не можа быць, што гэта вот з грукатам? Увогуле 600 грамаў. Які гэта грукат? 600, я не ведаю, каменьчык надта можа не аж такі вялікі. Але гэта не першы метэарыт у Беларусі. Не першы. Я ведаю, што гэта не першы і не другі, не трэці. Это 8-й пацверджаны нябесны камень, знойдзены на тэрыторыі Беларусі. А ведаеш, які быў самы вялікі беларускі метэарыт? Не. Ён зваліўся на нашу зямлю ў раёне Брагіна ў 1810 годзе і важыў 823 кілаграмы. Гэта цэлая глыба, здаравенны валун зваліўся з неба. Уяўляю, як спужаліся мясцовыя жыхары. Хіба што, можа, ён у балота паваліўся, то тады так. Дарэчы, зараз ёсць людзі, якія калекцыянуюць метэарыты. Гэта нават ведаюць на беларускую, якая гэта робіць. Мабыць, варта і будзе запрасіць да нас у праграму, бо пасля такіх навінаў хочацца папіць вадзічкі. А можа, чаю? Лепей гарбаткі. Так, разбяромся, што смачней. Гарбата доўгі час была забавай выключна эліт, але паступова з павелічэннем месцаў вырошчвання гэтай расліны, а таксама з паскарэннем шляхоў зносінаў, гарбата танела і пачала прыходзіць у дамы да простых людзей. У пэўны момант гарбату пачалі падаваць у кавярнях. Пры гэтым трэба адзначыць, што ў адрозненне ад кавы гарбата не стала такой папулярнай у большасці еўрапейскіх краін, апроч двух, дзе менавіта гэты напой ператварыўся ў культ. Дзве гэтыя краіны – гэта Англія і Расія. У Англіі гарбату вельмі полюбілі манархі і магутная Ост-Індская кампанія. Гэта і прывяло да таго, што на Туманных астравах гарбату п'юць кожны дзень у 5 о'клок з малаком і рознымі іншымі незвычайнымі рытуаламі. У Расіі з гарбатай пазнаёміліся наўпрост праз Кітай. У пачатку 17 стагоддзя кітайскія паслы падарылі першаму Раманаву некалькі скрыняў з гарбатай. Таму вельмі спадабалася. Цягам 18 стагоддзя ў Расіі сфармавалася цэлая чайная традыцыя. Пачалі масава выпускаць самавары, чай пілі дома ўсе ад сялянаў да дварянаў, і, што самае важнае, з'явіліся чайныя, публічныя месцы распіцця гэтага напоя. То бок, чай замяніў у Расіі каву. У ВКЛ жа гарбата заставалася выключна забаўкай для магнатэрый і не мела асаблівага распаўсюду сярод звычайнай шляхты. Цяпер агулам лічыцца, што першае знаёмства з гэтым напоем на нашых землях адбылося падчас крывавага потопу, калі маскавіты занялі Магілёў, і селі там піць свой чай. Такое сабе знаёмства. Крывавае чаяпіцце. Можна і так сказаць. Па выніку атрымалася так, што пасля падзелу Рэчы Паспалітай кава і гарбата не па сваёй волі на нашых землях сутыкнуліся як ідэалагічныя супернікі. Кава – сімвал адначасова тутэйшай традыцыі, і сімвал еўрапейскай рэвалюцыі, а гарбата – сімвал акупацыі. Больш не буду піць гарбату. Ты ж так не піў. Яшчэ больш не буду. Скажаш ты ўрэшце, чай ці ўсё ж гарбата? Гэта. Слова «чай» паходзіць непасрэдна ад кітайскага слова і выкарыстоўваецца большасцю еўрапейскіх народаў. Слова ж «гарбата» выкарыстоўваецца толькі ў краінах былой Рэчы Паспалітай, у Польшчы, Літве і Беларусі. Такое дзіўнае аб'яднанне. Гэтае слово паходзіць ад лацінскага слова «herbe», што значыць «трава», і сведчыць пра дзве простыя рэчы. Па-першае, пра тое, што гэтая трава прыйшла да нас найперш як лек у 17 стагоддзі, і другое пра тое, што ў Рэчы Паспалітай вельмі любілі лаціну. Таму цяпер некаторыя людзі кажуць, што па-беларуску правільна казаць чай, так як у Кітаі аўтэнтычна, а гарбатай называць выключна зёлкавыя ўзвары на траве. Іншыя ж спасылаюцца на тутэйшую традыцыю Рэчы Паспалітай і настойваюць на слове гарбата. І падаецца, гэта бітва яшчэ не скончаная. Галоўнае, што скончаная бітва паміж кавай і гарбатай. Піце на здароўе любы з гэтых напояў. Галоўнае, не забывайце пра іх асноўную якасць. Яны аб'ядноўваюць людзей і натхняюць на важныя ўчынкі. Шановныя сябры, глядзіце вось гэта
цудоўнае гістарычнае шоу з коцікамі у эфіры Белсату у панядзелак у 21:30. Я, дарэчы, Андрэй, хочу прызнацца табе, што я вялікі фанат гэтага шоу. Мне так падабаюцца гэтыя коцікі. Я ведаю, як гэта ўсё робіцца. Гэта заслуга амаль што, можа быць, аднаго чалавека, так? Вот, Цімоха Кудовіч, прывітанне вялікае. Я твой фанат. Это класна. Людзі, глядзіце гэта шоу просто, ну, глядзіце ў эфіры, глядзіце потым яшчэ на Ютубе. Можна паглядзець на Белсат History на канале. Цалкам падтрымліваю. І працягнем беларускую тэматыку. Навіны пачытаем пра тое, пра што вы, беларусы, пішаце і што публікуеце ў сацыяльных сетках. І гэтак гастранамія зноў. Асіміляцыя Макдональдса ў Беларусі працягваецца. Беларуская кухня славіцца сваімі простымі, але неверагодна смачнымі спалучэннямі. І вось хатнія рэцэпты, што перадаюцца з пакалення ў пакаленне паміж беларусамі, натхніла Макбай, гэта такі аналаг Макдональдса ў Беларусі, на стварэнне асаблівых бургераў. Гэтак з'явіўся бургер з квашанай капустай пад назваю «Родны бургер». Вось такая прыгажосць цяпер прадаецца ў гэтых вот самых беларускіх Макдональдсах. У склад уваходзіць ялавічына, салат, агуркі, квашная капуста, грыбны соус і чамусьці сыр чэдар. Наколькі ён беларускі? Мне здаецца, што гэта вельмі класны, можа быць, такі букет араматаў, але вот наконт квашанай капусты сумняюся. Яна можа быць цвярдаватай для некаторых зубоў, ну але, кароць, на густа смак там няма таварышаў. А што калі зрабіць бургер? Это просто такая дурная ідэя з двух дранікаў сверху і снізу. Ці можа... Здаецца, ўжо ёсць. Дранік бургер уже я недзе бачыў, нешта такое. Тады добра. І на салодкае дэсерцік. Распавяду вам, у тиктоку набірае папулярнасць новы бельгійскі шакалад, як па мне, з вельмі спрэчнай назвай «Валасы анёла». Відэа, якое вы бачыце, ўжо набрала ў тиктоку амаль 9 мільёнаў праглядаў. Сама плітка ружовая, а начынне зробленае з такога адмысловага рэчыва, якое візуальна нагадвае валасы. Валасы, уявіце сабе. Але па факце гэта зроблена з нечага накшталт салодкай ваты. Такое дзіва, дарэчы, ужо можна набыць нават у Менску, але гэта не той бельгійскі шакалад, які есть вот жанчынка на ваших экранах. Гэтыя шакаладкі таксама навучыліся рабіць самі беларусы. Ты так смачна расказваеш, што я нават вот другі раз захацеў пачнуць, ці трэці, чакай, я падумаю, другі. Дарэчы, а ты сам задаеш пытанні ў інтэрнэце? Нейка, хоць нешта ты пісаў, падумай над гэтым, прыйдзеш вось наступны раз, раскажаш. А зараз у нашым эфіры шоу «Хай так». Купила, значит, жена детский телефон, чтобы малую отвлекать от настоящих телефонов. Волшебная кнопка «Покойся с миром». Трудности перевода с китайского. Водка. Добрый день. Я представитель отдела защиты прав потребителей Министерства торговли Республики Беларусь. Мы собрали пресс-конференцию, чтобы ответить на вопросы о нашумевшей детской игрушке, которую мы, между прочим, считаем отличной. А сейчас я готов ответить на любые ваши вопросы. Прошу вас. Журнал для молодых семей «Мама, папа и я» как причина для льготного кредита. Скажите, а почему же все-таки на букву «В» ваш телефон говорит «водка»? Как вообще появилась такая ассоциация? Знаете, если говорить по правде, изначально вместо водки на букву «В» была вода. Но после распоряжения нашего президента, что все производимые товары должны быть ориентированы на российский рынок, было решено воду заменить на водку для близости, так сказать, к потребителю. Все-таки канализация там есть не в каждом районе, а вот водка в каждом. Мамский журнал. Бей своих, чтоб чужие боялись. А какие еще интересные функции у телефона, которые не попали на видео? Знаете, в некоторых телефонах есть функция «родительский контроль». Так вот, в нашем телефоне есть функция «МВД-контроль». А как она включается? А ее не надо включать. Она по умолчанию стоит, понимаете? К каждому телефону прикреплен сотрудник МВД, который постоянно прослушивает даже детский телефончик. И дети всегда на прослушке. Да и сотрудники МВД хоть чем-то заняты. А то их у нас столько, что девать некуда, ну сами знаете. Да, слушаю вас. Детский еженедельник, который учит грамотному употреблению алкоголя. Пионер всегда готов. Скажите, какие еще игрушки помимо телефонов вы планируете выпускать?
Ну, сейчас у нас в разработке умный футбольный мяч. Когда ребенок его бьет, он говорит: бросай футбол, иди учиться, в белорусском футболе все равно денег не заработаешь. А также мы готовим кубик Головченко. А по какому принципу он работает? Принцип почти как у кубика Рубика, только собирать надо не цвета, а слова в грамотное предложение. И главная фишка, что в нем используются цитаты Головченко. Правда, из-за этого игрушка нелогичная, и собирать слова в цитаты очень сложно. Я бы сказал, практически невозможно. Спасибо всем огромное. До встречи на следующей пресс-конференции. Берегите себя. Цалкам сатырычнае шоу можна глядзець на Белсаце па суботах у 21:30. Таксама выпускі можна адшукаць, ну і гэта не цяжка, на YouTube-канале Белсат Лайф. І на Белсат Лайф, конечно же, вы можете глядзець нашу раніцу на Белсаце. А мы вітаем у студыі раніцы мастачку Дар'ю Цемру. Добрый дзень. Вітаем, Добрый Дар'я. дзень, вітаю. Добрый дзень, Дар'я. На 28 сакавіка запланавана адкрыццё вашай выставы. Праект мае назву Fragile. Деликатность. Так, крохкасць. Да, што на ёй можна будзе пабачыць? На ёй можна будзе пабачыць карціны, якія падобныя адначасова на цела і на фарфор. І я распавядаю пра адначасова і пра крохкасць, і пра сілу чалавечай прыроды у гэтых карцінах. А таксама ў тваіх карцінах вельмі шмат аўтэнтычнасці, беларускага характару. Ты заўсёды зашываеш туды такія невідавочныя рэчы. Ці зараз будзе штосьці новае? Ну, гэта сапраўды. Я хаваю сімвалы, якія нагадваюць пра Беларусь заўсёды. Нават калі гэта невідавочна, то гэта можа быць у назве сакрыта, гэта можа быць на зваротным баку карціны нешта. І, канешне, я везде раблю гэтыя сімвалы. І там таксама яны ёсць. Дарэчы, у нас ёсць відэа, якое знялі за некалькі гадзінаў да выставы. Давайте паглядзім і вернемся да нашай размовы. Дар'я, я вось ведаю, што ты не проста мастачка, ты перформерка. Ты з аднаго боку вельмі сціплая асоба, але якая сваёй делікатнасцю і крохкасцю паказвае вельмі моцныя рэчы. Які стейтмент вось твайго Fragile, вось гэтай выставы? Дзякуй. Ну вось, па-першае, канешне, я буду рабіць свой першы перформанс на адкрыцці. І я бы хацела сказаць пра тое, што першым чалавек можа дапамагчы сабе сам, я лічу, што трэба, каб яго болей был кімсьці заўважаны. І каб ён атрымаў хоць бы невялічкі клопат з боку іншага, і тады мы можам ужо як бы рухацца далей. Але без гэтага вельмі цяжка. І таму я бы хацела сказаць пра тое, што каб мы не спяшаліся, каб мы маглі пабыць у гэтым стане крохкасці, нішто адразу трэба загартоўвацца ў сталі, быць сільным, моцным, а што трэба проста гэта прызнаць, пабыць, не спяшацца, а потым ужо ісці далей. Я звярну ўвагу, што выстава пройдзе ў Познані. А чаму менавіта гэты горад? Я паехала ў Познань, каб пазнаёміцца з арт-асяроддзем, пабыла там 4 дні і пазнаёмілася, вось, хадзіла, распавядала пра сябе, пра свае працы. І ну, гэта прывяло да важных сувязяў і, дарэчы, да магчымасці прадставіць свой праект. І мае працы вельмі спадабаліся галерэі МЭД, і яна запрасіла мяне зрабіць выставу ў Бельгіі, таму што ў іх 3 галерэі, хутка будзе ў Варшаве, і ў Бельгіі, і ў Познані. У восенню 2025 года, але потым запрапанавалі больш ранейшы час, і я пагадзілася. Таму гэты год. Як усё взаимозвязано, а кажуць, што мастакі, яны такія летуценнікі і летуценніцы. Мастакі ў наш час мусяць быць вельмі практычнымі, дбаць не толькі пра тое, каб маляваць карціны. Вось уже Валентина Гарцуева нам показала, што раней мы былі проста акторамі, а зараз мы робім все. І ты таксама мусіш займацца і, напэўна, маркетынгам, і ствараць у цябе заўсёды прыгожыя вельмі візуалы, вельмі стылёвыя, густоўныя фотаздымкі. І я бачыла вось на гэтых нашых рилсах, які мы показалі, таксама, што выглядае, што гэта такі вельмі твой стыль, у цябе вельмі распазнавальны стыль. Дзякуй. А я вось, думаю, магу раскрыць пару модных сакрэтаў, бо акрамя таго, што Дар'я робіць, стварае
прадметы мастацтва, такое высокае, я бы сказала, але яна яшчэ і дызайнерка. Вось пакажы, калі ласка, сваю хустачку. Давай мы яе пакажам нашим гледачам. Гэта адзін таксама з тваіх модных праектаў. Гэта шаўковыя хусты. Ну, гэта шаўковыя бінты. Яны нагадваюць як бы бінты і адзначаны вось беларускай такой сімволікай. Але ж я лічу, ну, гэта як бы мой мерч, але я лічу, што не буду засяроджвацца на гэтым. Все-таки выстава для мяне важней і пераважней, таму... Ну, так, я раблю хусты і вось такія рэчы, якія дапамагаюць раскрыццю яшчэ, ну, як бы, ідэі. Каб лепей раскрыць ідэю, можам мы паглядзім яшчэ адно відэа, якое нам Дар'я падрыхтавала, і вернемся да размовы. Гэта, а потом запытаюць, можна набыць, і все, у нас 2 хвілінкі засталося. Дар'я, калі ласка, пракаментуйце, што толькі што бачылі на відэа. Ну, гэта я рву свае... як быццам бінты, такія, як рабілі медсёстры в палявых умовах для сваёй працы кокан. І як бы вось гэты працэс, калі нешта ператвараецца, нешта цэлае, ну, как бы распадаецца на дэталі і ператвараецца ў нешта новае. І гэта для мае працы такія вось бінты. Гэта пра мастацтва, а зараз трохі практыкі. Ці можна набыць твае творы, ці вось, напрыклад, у гэтай галерэі падчас выставы можна набыць. І, дарэчы, хто найбольш набывае? Ці замежнікі, ці беларусы? Ну, я рада, што працы набываюцца, так. Карціны можна набыць праз галерэю, і 5 карцін ужо прададзены і паедуць у Нью-Йорк. Я вельмі рада гэтаму, так. І в асноўным набываюць беларусы, якія жывуць за мяжой, але цяпер вось гэтыя працы набыў чалавек не беларус. Гэта выдатна. Раем табе, жадаем ад усяго сэрца, каб распрадаліся ўсе карціны, і ты далей стварала новыя рэчы, а мы стварылі сёння адмыслова для нашых гасцей вось такія святочныя макарунцы. Дарэчы, будзеш святкаваць Дзень волі? Буду. Будзеш. Ну, цяпер проста мусіш з такім макарунцам. Дзякуй табе вялікі, што завітала да нас. Жадаем поспехаў, аншлагаў. І нагадаем, калі будзе выстава? Выстава Дар'і Цемры пройдзе 28 сакавіка ў Познані. Называецца на Fragile. Так. А яшчэ трошкі навінаў прыемных у нашым дайджэсце. Заставайцеся з намі. Сцёкавыя воды ды смецце. Невялікая група актывістаў у сталіцы Індыі Нью-Дэлі аб'ядналася ў місіі ачысткі водаў і берагоў ракі Ямуна, адной са святых, але і адной з найбруднейшых рэчак краіны. Кожны раз, калі я наведвала гэтае месца, ўсё пагаршалася. Потым узнікла адчуванне, што калі ты пачнеш збіраць невялікі кавалачак паліэтылену, гэта можа нешта змяніць. Ты бярэш і робіш. Калі не сёння, дык у найбліжэйшыя 5 гадоў мы, напэўна, дасягнём поспеху. Гэта тое, на што мы спадзяёмся. Валанцёрам удалося вызваліць ад смецця берагі Ямуны, аднак скасаваць галоўную праблему забруджвання ракі сцёкамі без умяшання ўладаў шансаў няшмат. Нью-Дэлі прадукуе больш за 3,5 мільярда літраў сцёкавых водаў штогод. Большая частка з іх у неачышаным выглядзе трапляе адразу ў Ямуну. На другім канцы свету ў Мексіцы узор асабістай адказнасці за лёс навакольнага асяроддзя дэманструе былы чэмпіён краіны ў лёгкай атлетыцы і шахцёр Амар Менчака. 63-гадовы мексіканец ужо 30 гадоў вяслуе па каналах Сочымілько каля Мехіка, аб'екце са спісу сусветнай спадчыны ЮНЕСКО, але не дзеля рыбалкі ці адпачынку. Ён збірае смецце. Пластмасы забаронены ў Мехіко. Выкарыстанне
Выкарыстанне поліэтыленавых пакетаў, кубкаў і талерак з пенаполістыролу забароненае. На жаль, людзі працягваюць прадаваць іх, працягваюць купляць іх, і многія турысты, якія прыязджаюць у Сочымілько, пакідаюць гэтае смецце тут. Акупунктура для рагуляў. Французскія фермеры ўсё часцей выкарыстоўваюць іголкаўкалванне для лячэння і прафілактыкі сярод кароваў ды іншых жывёлінаў. Гэты традыцыйны для кітайскай медыцыны метад набыў асаблівую папулярнасць сярод маладога пакалення французскіх фермераў, якія імкнуцца скараціць выкарыстанне антыбіётыкаў і штучных хімічных лекаў. Увядзенне ў адмысловых кропках іголак пад скуру жывёлінаў можа, як сцвярджаецца, падвысіць іхны імунітэт, дапамагчы пры болях і нават падвысіць якасць малака. Я працавала ветэрынарнай фельчаркай 10 гадоў, так што мяне вельмі цікавіць усё ў медычнай сферы. І я зацікаўленая ў лячэнні кароў без абавязковага выкарыстання антыбіётыкаў з мякчэйшым падыходам. І таму я сёння тут. Кранальная гісторыя зоапарку Гонконгу. Панда на мянушку Ін-Ін нарэшце сустрэлася са сваімі малымі пасля працяглай разлукі. Ін-Ін 19 гадоў, і яна самая дарослая панда, што нарадзіла двайнятаў. Раней малых забіралі ветэрынары для назірання і догляду, але цяпер сям'я зноў разам. Працаўнікі зоапарку адзначаюць, малыя панды хутка адаптаваліся да новага асяроддзя і ахвотна пераймаюць у пухнатай матулі неабходныя навыкі. Панды гэта як коцікі заўсёды мілыя і прыгожыя. Вось тут у меня два коціка, таксама альбо дзве пандачкі побач са мной. Андрей Сульжыц завітаў да нас. Андрей, што там пішуць у нашых інтэрнетах, у нашых чатах? Наши дорогие гледачы пишут нам про тое, як будуць святкаваць Дзень волі. Вось адзін з каментараў, які асабліва спадабаўся мне. Дзень волі будзе ў Беларусі дзяржаўным святам. Праз год, праз 5, праз 20, але гэта будзе. Нішто не спыніць ідэю, час якой настаў. Вельмі люблю гэтую цытату, вельмі люблю. Гэта цытата з песні, дарэчы, украінская гурта, якая была перакладзена на беларускую мову падчас падзеяў 2020 года. Во як. Вот так. Таксама пытаецца у нашых ведоўцаў, я пераадрасую пытанне. Кастусь з Карына піша, а што гэта такое? Новая перадача? Новая перадача. Абсолютно новая. Яшчэ новая, можам так сказаць, што яшчэ новая. Таму запрашаем усіх нашых старых і новых гледачаў глядзець раніцу з Белсатам. Што суботу і што нядзелю ад 9 до 11 мы з Анатолем, а таксама Кацярына з Денісам і заўсёды Андрей Сульжыц радыя вас вітаць, будзіць і запрашаць найлепшых цудоўных гасцей. Заклікаем таксама ўсіх беларусаў памятаць. Я звярнуў увагу, што пытаюцца, а дзе пра кухню, дзе рэцэпты. Сябры даражэнькі, ўсё будзе ў наступных выпусках. Вот мы вам абяцаем. Абавязкова гатаваць будзем, а сёння на Дзень волі вось мы падрыхтавалі для нашых гасцей такія смакоткі. Паглядзіце, якія прыгожыя макаронцы з пагоняй, бела-чырвона-белыя, ну просто асалода, і таму я з задавальненнем. Анатоль, калі ласачка, дзякуй табе за супольны эфір. Андрей, дзякуй вялікі. Гэта нам пашанцавала. Я думаю, толькі для гасцей. Але я вам скажу, што па шчырасці працуем тут не толькі тымі, хто ў кадры, але я хочу пачаставаць таксама нашага аператара Даніэль. Калі ласачка, каб няхай табе таксама будзе смачна. Шаноўныя, святкуем Дзень волі разам. Са смакоццямі, з маршамі ці з іншымі рэчамі, якія вам падабаюцца, якія вам робяць вашыя дні лепшымі і больш бел-чырвона-белым. Даёш больш бел-чырвона-белага. Будзем у гэтыя дні разам, таму што гэта вельмі важна. Калі мы разам, мы на самай справе тады на 100% беларуса, таму што беларус без беларуса, беларус толькі на палову. Вот так. А у нас тут 300% беларусаў. Так, ну приблизно. І пра гэта, вот пра беларусаў і пра 300% акурат і пытаюцца. Ведаеце, што пішуць пра вас? Шквал захаплення, па-перше, было сабачкам у першым часам. Гэта па-за канкурэнцыяй. А таксама нам яшчэ пішаць Юлія і Святлана, прыкладна аднолькавыя тэксты. Не можам налюбавацца вядоўцамі. Уявіце сабе. Анатолію вельмі пасуе вышыванка. Адкуль такая класная, дзе ўзяць? А таксама яшчэ пішуць шпаркі вожык, пытаецца, ці можна дзед набыць такую ж. Аліна ўжо казала, адкуль гэта з-пад іголачкі маёй жонкі Святланы.
вышиваны. До рэчы, не толькі моя вышиванка, но и которая на Алине. Гэта яна нам калісьці пашыла. Что, боже, тады на мне. Да. На табе таксама беларускі праект беларускага рэпера Мандзіка. Называецца «Праліў». Вельмі класны мерч. Шановнае гаспадарства, варта пазначаць і паказваць, што мы беларусы і гэтым ганарымся. Жадаю вам цудоўнага дня грошай для гэтага, волі. Не шкадуйце часу, потому что быть беларусам гэта вельмі класна. Ганарымся быць беларусамі. Всяго добрага, цудоўнай вам нядзелі. Да наступных сустрэч. Да пабачэння. Холодный ветер обвивает мои сны. Навошта Богу бачыць горы на зямлі? У гэтым горадзе згубіліся і знайшлі. Мы прысвячалі маладосці ўсе песні. Мы чулі праўду сярод шэрых праспектаў і абяцалі заставацца навечна. Где моё солнце будет светить? Шэрае неба шэптам крычым. Сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу свяці. Где моё солнце паліць кастры, чорнымі крыламі ўздымаюць пыл. Сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу свяці. Шэрае неба шэптам крычым. Сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу свяці. Где моё солнце паліць кастры, чорнымі крыламі здымаюць пыл. Сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу свяці. Вот вы говорите Беларусь, а я вам говорю, а вы что? Я же сам из этих краев, я же знаю ситуацию. БНР и